FM. Вітаю ўсіх слухачоў Еўрарадыё. У студыі для вас працуе Зміцер Лукашук, і гэты наш сённяшні стрым. Як звычайна, можна не толькі слухаць, але і глядзець праз аккаунты Еўрарадыё ў сацыяльных сетках: Facebook, Аднакласнікі, ВКонтакце, на канале YouTube. Увесь гэты тыдзень прайшоў пад абмеркаваннем артыкулу на інтэрнэт-партале «Ежедневник» наконт карейскай вакцыны, якая трапіла, здаецца, не зусім правільным шляхам, скажем так, у Беларусь. Прынамсі, такія высновы робіць аўтар расследавання Сергей Сацук. Але мы сёння не будзем абмяркоўваць і далей раскручваць, як сказаў старшыня следчага камітэта, гістэрыку вакол вакцынацыі, прышчэпак і гэтак далей, таму што нас цікавіць зусім іншая тэма. Гэта тэма, як была закупленая гэта карэйская вакцына, якім чынам яна трапіла ў Беларусь. Кажуць, што былі не вельмі, скажем так, правільна праведзеныя тэндары і закупкі. Гэтую тэму мы сёння абмяркуем з кіраўніком праекта Open Tender Владимиром Кавалкіным і галоўным рэдактарам Еўрарадыё Павлом Свердловым. Адразу хочу заўважыць, што тут няма ніякай такой карупцыйнай схемы. У эфір Павел Свердлов трапіў не таму, што ён рэдактар, а таму, што ён праводзіў таксама адмысловае журналісцкае расследаванне з нагоды тэндараў на закупку гэтай карэйскай вакцыны. Таму давайте менавіта з гэтага моманту і пачнем. Я так разумею, Владимир, так, па-першае, добрый дзень, Владимир, добрый дзень, Павел. Добрый дзень. Я так разумею, што вы таксама гэтую сітуацыю адсочвалі і, магчыма, правяралі гэтыя тэндары, пра якія шла размова у публікацыі «Ежедневника». Конкретно, что касается этого тендера, я его глубоко не изучал и не раскапывал, и в том числе я ежедневник по конкретно этому тендеру не консультировал. А вообще, да, я занимаюсь изучением сферы госзакупок в Беларуси, в целом этой системы, и в том числе провожу вот такие вот расследования, как проводил ежедневник, и могу тоже про это много всего рассказать. Тогда давайте все ж таки вернемся до ежедневника. Павел проанализовал гэтыя тендеры, якія были на закупцы вакцины, про якую мы зараз говорим. Павел, ежедневник, Сергей Сацук написали, что тендеры спецыяльнай закупки были пабудаваныя таким чынам, каб тыя, хто хацеў бы взять у іх удзел, былі пастаўленыя ў такія ўмовы, што яны вымушаныя былі не ўдзельнічаць, скажем так. І таму закупка вакцыны гэтай карэйскай адбылася з-за таго, што тэндары, аўкцыёны не прайшлі, не адбыліся, і, як называецца, гэта с адной крыніцы. Ці сапраўды так? Насамрэч, мне таксама больш цікава паслухаць пра тэндары ўвогуле і пра ўсю гэтую сістэму, але калі ўжо кранацца менавіта гэтага тэндара, да, то сапраўды у нас у краіне прынятая такая сістэма, што спачатку трэба правесці электронны аўкцыён, што датычыцца закупак медычных сродкаў, лекавых прэпаратаў, так? Калі гэты аўкцыён не адбываецца, а ён можа не адбыцца, напрыклад, таму, што на яго ніхто не прыйшоў, таму, што заявіўся толькі адзін удзельнік. А чаму яны могуць не заявіцца? Таму што, напрыклад, умовы тэндара, напрыклад, да, не абавязкова гэта так, але таму, што, напрыклад, умовы тэндара складзеныя так, што яны не могуць іх вытрымаць, патэнцыйныя пастаўшчыкі, па тэрміне, па нейкіх спецыфікацыях таго, што трэба паставіць. Так, по коштах прапанаваных, напрыклад. То есть, да, прыкладу, удзельнік аўкцыёна, тэндера павінен прадаставіць усе неабходныя дакументы, скажем, пацвердзіць, што гэтыя лекі зарэгістраваныя ў Беларусі. Не абавязкова. Гледзячы ад умовы. Ёсць умовы і ёсць гатовасць пацвярджэнні ад пастаўшчыка гэтыя умовы забяспечыць. Ці няма. Напрыклад, пад шэрагам тэндараў мы чытаем просьбы ад пастаўшчыкоў. Калі ласка, працягніце нам тэрмін пастаўкі дакументаў, падрыхтоўкі дакументаў, таму што мы не паспяваем у звязку з тым-то і тым-то. Часам камісія ідзе насустрач, часам не ідзе. Напрыклад, якраз пад тэндарам на пастаўку гэтай вакцыны на наступны год ужо, які мусіў адбыцца сёлета, да,
такой же вакцыны, як і ў Пента, да? Якраз таки ёсць такая просьба, звязаная з тым, каб продолжили термин, протягнули термин падрыхтоўкі дакументаў у звязку з тым, што яна не зарэгістраваная, у звязку з тым, што на незарэгістраваныя лекавыя сродкі трэба больш дакументаў рыхтаваць. Камісія пайшла насустрач, але тэндэр ўсё роўна не адбыўся. Што цікава, да? Што дарэчы, вось Владзімір, магчыма, вы паправіце, магчыма, дапоўніце мяне. Што адбываецца, калі гэты электронны аукцыён прызнаецца неадбыўшымся? Яшчэ один электронный аукцион, я так разумею, да? Там несколько вариантов развития событий. Первый вариант развития событий, если вы провели один раз этот аукцион и он не состоялся, вы имеете право проводить закупку из одного источника в том случае, если вы согласовали эту закупку с вышестоящей организацией. Например, в данном случае Белфармация с Минздравом может согласовать, и Минздрав скажет «да», и Белфармация может проводить закупку из одного источника. Уже после первого аукциона. Уже после первого. Либо, если два аукциона не состоялось, тогда можно и не согласовывать. Можно сразу закупать из одного источника. Ну, вось, да, мы читаем изноў жа ў документах про аукцыёны, якія не адбыліся, што камісія аукцыённая рэкамендавала правесці закупку з адной крыніцы. А што такое закупка з адной крыніцы? Гэта закупка, у прынцыпе, таго, і па тых коштах, што знойдзецца, да? То бок, што знойдзе вось у крытычнай сітуацыі, напрыклад, ці ў сітуацыі, калі ўжо трэба эту закупку рабіць, што знойдзецца на рынку, я так разумею, да? Даже искать на рынке ничего не надо, можно просто любой организации, вам понравившейся, отправить предложение, заключить контракт, и на этом все закончится. Вот то, что вы описывали, сделать запрос ценовых предложений, это тоже процедура, но она конкурентная. Это означает, мы не объявляем открытый конкурс, но мы можем нескольким поставщикам, которые работают на рынке, послать предложение поучаствовать, и они, соответственно, отвечают «да, хотим», и вот наше предложение. Такая процедура применяется в ограниченном количестве случаев и, как правило, на небольшие суммы закупок. А вот что касается закупки из одного источника, там даже этого делать не надо, просто отправляете предложение, говорите, готовы с вами заключить контракт по вашей цене. Цікаво, што... Ці магчыма такое быць, што вы вот на аукцыён выставляеце, мы хочам за такія вось грошы купіць вось столькі таго-то. У такі-то час. У такі-то час. Аукцыён не адбываецца, таму што няма прапаноў, і вы з адной крыніцы за іншую суму, іншую колькасць і ў іншыя тэрміны набываеце там іншае. Вот наколькі такое магчыма? Такое вполне себе возможно и порой практикуется, если попытаться сопоставить, что было на открытом аукционе и что происходило на закупке из одного источника по процедуре, это, как правило, немного разные вещи. То есть предмет закупки, как правило, один и тот же, но цена, объем могут как-то меняться. Ну, вось у прыватнасці частка артыкула Сергея Сацука про вакцыны пабудаваная якраз на тым, што Міністэрства аховы здароўя, а дакладней Белфармацыя, якая адказвае за закупку лекавых сродкаў, спрабавала закупіць 500 тысяч доз вакцыны ў Расіі. Гэты тэндэр, да, не адбыўся. І на падставе таго, што ён не адбыўся, было закуплена 200 тысяч доз у карэйскага пастаўшчыка. Прычым у 2,5 разы даражэй. Ну так, вось ёсць перад вачыма ў мяне якраз гэты аукцыён, які не адбыўся, ну дакладней гэта тэндэр, да, калі строга так. Вось, і 276 тысяч долараў заплацілі карэйцам за 200 тысяч вакцын, а тут была сума дамовы 210 тысяч беларускіх рублёў. То бок сапраўды, ну вось такое перавышэнне. Але Мінздароўя тлумачыць гэта надзвычайнымі умовамі, у якіх апынулася краіна, то бок трэба было вельмі тэрмінова недзе шукаць гэтую вакцыну замест расійскай, пастаўкі якой былі сарваныя, яна там прызнавалася неякаснай і гэтак далей. І ў прынцыпе, ну вось да гэтага тлумачэння мы можам прыслухацца, але можам пры жаданні і убачыць тут магчымасць для карупцыі, я так разумею, да? Калі абвяшчаецца тэндэр ці электронны аукцыён на адны умовы, а пасля ніхто не прыходзіць на яго, таму што гэтыя умовы драконаўскія, да, напрыклад,
а пасля закупка ідзе па іншых умовах, калі я не памыляюся, да, тут можа быць, не будем сцвярджаць, што яна абавязкова ёсць, але што тут можа быць коррупция, так? И даже может быть третий вариант, здесь может не быть коррупции, но может быть очень сильный непрофессионализм закупщиков. Люди, которые работают в этой отрасли, они работают не первый год, они знают абсолютно всех поставщиков, они знают прекрасно, кто в какие сроки может заменить выпадающий продукт. Соответственно, они должны быть к этому готовы, они должны оценивать риски эти и их предугадывать, они должны отслеживать остатки этих вакцин на складах, и они не должны допускать такой ситуации, когда эта ситуация становится чрезвычайной. То есть тут вариантов развития событий на самом деле много. Здесь может быть банальный непрофессионализм закупщиков, без какой-либо коррупции. Такое тоже случается. Я так разумею з ваших слов, што калі чалавек прафесійна сядзіць на гэтай працы, ён адсочвае у курсе ўсяго, то ён ад пачатку павінен быў ведаць, што за такі кошт, такую колькасць доброй вакцины ему никто не продаст. Безусловно, они отслеживают рынок на постоянной основе. В этом заключается работа профессионального закупщика. Это не возникает что-то вот яркое, внезапное. Да? Закупка вакцин – это то, что происходит каждый год и несколько раз в год. И, соответственно, профессиональный закупщик, он знает и всех поставщиков, и остатки на складах, и какие есть заменители, товары того, что он привык закупать. Это часть его профессиональной работы. И он не должен допускать вот этой ситуации критической. Если она произошла, это не обязательно может быть коррупция, я говорю. Это в том числе может быть непрофессиональным закупщиком сделано. Человек плохо знает свое дело и плохо делает свою работу. Такой вариант тоже вполне возможен. Владимир, я бачу, что вы принесли с собой некую статистику, але пропоную перенести ее на другую частку размовы. Давайте я лепш распавяду вам все ж таки вось про корейские прищепки договорим. Да? Наша Минздароўя выбрала вось такі шлях, што яно ўсё ж таки запыталася ў іншых вытворцаў. Калі зразумела стала, што з расійскай вакцыны не выгарае, да, у Sanofi Pasteur і у яшчэ аднаго вытворцы з вельмі складанай назвай GlaxoSmithKline. І яны нібыта не змаглі паставіць гэтую вакцыну. Як мы даведаліся, у Sanofi Pasteur наша Мінздароўя прасіла 280 тысяч вакцын, 280 тысяч доз, і гэтае прадпрыемства сапраўды не змагло зрабіць гэтую пастаўку. Але, як мы ведаем, яна закупіла 200 тысяч доз у выніку. Вось што тут, як гэтае можна дзеянне ацаніць? Дальше шла закупка из одного источника, какие решения принимались и обсуждались внутри тендерной комиссии и закупочной комиссии. Тут можно только гадать. То бок, каб іх ацаніць, трэба быць следчым са следчага камітэта, да? Ці з прокуратуры. Первый вариант, либо нужно работать в этой комиссии и понимать эту логику. Я думаю, что, судя по тому формату, в котором проходила пресс-конференция, нам вряд ли это расскажут. Але вот коротко на заканчэнне, такую выснову, як робіць Сацук, што гэта, калі не коррупция? Вот вы б зрабілі? Для меня этот тендер очень подозрительный. Я бы стал копать глубже. Я бы собрал больше фактов. Вот лично я бы. Хотя то, что приводит Сацук, оно уже достаточно подозрительно и уже достаточно для того, чтобы, скажем так, общественное мнение привлечь к этой ситуации и задаться вопросом, а не стоит ли нам присмотреться к этой ситуации, а не стоит ли нам провести проверку. Мы перервемся на невеличкую паузу. Короткий выпуск новинок на Еврорадио. Я нагадаю, у нас у студии кіраўнік проекта Open Tender Владимир Ковалкин и редактор Еврорадио Павел Свердлов. У студии Зміцер Лукашук. Вернемся праз 3 хвилины. Еврорадио. Мы першее рок-радио Беларуси. Самые свежие новины и аналитика, музыка и критика. Мы незалежная крыніца информации у твоим реальным житті и у интернет-просторы. 24 гадзіны на сутки нас можно знайсці на сторонце еврорадио.fm. Лови нас на спадарожнику Астра 4А, 4,8 градусов на ўсход. Еврорадио. Час ведаць, что отбывается. Еврорадио. Новины – наша справа.
Вітаю, студыя Ольга Міцкевіч, каротка пра асноўныя падзеі. Ва ўрадзе адбылася другая хваля прызначэнняў. Александр Лукашенко прызначыў двух новых міністраў. Міністрам энергетыкі стаў Віктор Каранкевіч, а міністрам фінансаў Максім Ермаловіч. Каранкевічу 42 гады. Апошні год ён працаваў першым намеснікам міністра энергетыкі. Дарэчы, пасада міністра энергетыкі была вакантнай больш за 4 месяцы. Ермаловічу 41 год. Да апошняга часу ён таксама працаваў першым намеснікам міністра. Сярод іншых кадравых прызначэнняў кіраўнік дзяржавы даў згоду на прызначэнне Андрэя Рыбакова старшынёй канцэрна «Белнафтахім». Кіраўнік краіны не выключае, што верне былога віцэ-прэм'ера Беларусі Владзіміра Сямашку на нейкую кіруючую пасаду, як і не адмаўляе вяртанне былых адхіленых міністраў Матюшэўскага і Ваўка. Папярэднія шматлікія адстаўкі кіраўнік дзяржавы нечакана патлумачыў п'янстваў сярод чыноўнікаў. Цытую: «Мне сорамна было б гэта казаць, але многія кіраўнікі, якіх я адправіў нядаўна, за каўнер закладалі прыстойна». Канец цытаты. У горадзе Дзяржынскую Ніжагародскай вобласці Расіі адбыўся выбух на заводзе па вытворчасці выбухоўкі. Пасля выбуху пачаўся пажар на плошчы каля 100 квадратных метраў, піша газета «Новая газета». Паводле неафіцыйных звестак 3 чалавекі загінулі, яшчэ 3 пацярпелі. Завод імя Свердлова – адзін з самых буйных у Расіі вытворцаў боепрыпасаў, дэтанатараў і зарадаў для горнаруднай прамысловасці. Журналістскае расследаванне інтэрнэт-выдання «Ежедневник» пра тое, што як у Беларусь трапіла паўднёва-карэйская вакцына, паставіла пад сумнеў законнасць набыцця гэтай прышчэпкі. Ці хітрыла Мінздароўя з тэндэрам на закупку карэйскай прышчэпкі, абмяркоўваем у эфіры з кіраўніком праекта Open Tenders Владзімірам Кавалкіным і галоўным рэдактарам Еўрарадыё Паўлам Свярдловым. Па словах адмыслоўцаў, закупка магла быць здзейснена з адной крыніцы, што азначае, што конкурс на закупку не быў адкрыты. Еўрарадыё.фм. Вітаю ўсіх слухачоў Еўрарадыё. У студыі працуе Зміцер Лукашук. Наш стрым можна глядзець праз аккаунты Еўрарадыё ў сацыяльных сетках, Facebook, Аднакласнікі, ВКонтакце, на канале YouTube. Разам з кіраўніком праекта Open Tender Владзімірам Кавалкіным і Паўлам Свердловым, маім калегам і начальнікам, абмяркоўваем тэму тэндераў і дзяржаўных закупак. Владзімір, вот ці ввогуле, калі браць сістэму дзяржаўных закупак, аўкцыёнаў, тэндераў, якая ёсць у нашай краіне, наколькі тое, што адбылося, вот гэтыя тэндеры дзіўныя, як вы кажаце, з Мінздароўя, з закупкамі гэтых вакцынаў, наколькі гэта такая, скажем так, агульная ситуация с этими дзяржзакупками, ці это разовый таки выпадок? Ну вот если опять же верить статистике, то закупки из одного источника в 2013 году составляли 89%, а в 2014 83,6%, в 2017 немного сократились до 59%. Я просто говорю про что? Про то, что от 60 до 90% всех процедур госзакупок в нашей стране проходят через закупки из одного источника, через неконкурентные процедуры госзакупок. И вот все это законодательное поле, все эти законы, которые разработаны, вот эти вот, да, про конкуренцию, про то, как нужно подавать объявления, как нужно выбирать, они все не работают практически на 90%. Я удакладню, атрымліваецца, што вот от 60 до 90% аукцыёнаў не обязательно аукционы не состоялись, не обязательно. Просто такая доля закупок из одного источника. Они могут изначально проходить из одного источника, есть перечень ситуаций, список ситуаций. Там целое приложение к закону о госзакупках есть, когда вы можете сразу стартовать закупки из одного источника без всяких аукционов. У вас нет обязательства вообще никакой аукцион проводить. Скажите, Владимир, а ці правильно я разумею, что мэтай вось гэтай сістэмы, ну, адзінай, відаць, мэтай, ці галоўнай мэтай з'яўляецца эканомія бюджетных сродкаў? Это, скажем так, цель заявляемая. Реальная же цель, на мой взгляд, вот выстраивание такой системы, это сделать систему такой, чтобы, первое, деньги оставались внутри государственного сектора. То есть через госзакупки деньги распределять госпредприятиям и госорганизациям. Это первый и, наверное, самый важный стимул. Речь не про качество и цену, а речь про то, чтобы
деньги, которые уходят из бюджета, максимально замкнуть внутри вот этой госсистемы. Вот. Но и второе, почему так происходит, я уверен, что есть очень мощный лоббизм на уровне отраслевых министерств за сохранение статуса кво. Почему? Потому что им очень удобно закупать по закупке из одного источника, по разным причинам. И по причине бюрократического удобства, не нужно проводить сложные тендеры, переговоры и так далее, и по причине вполне себе личного интереса, потому что так проще, что называется, находить себе дополнительный источник дохода, как мы видим по делу Минздрава и по посадкам чиновников из Минздрава. Давайте пакуль про, так сказать, асабістую зацікаўленасць чыноўнікаў говорить не будем, а іншы аспект. Глядзіце, калі атрымліваецца так, што мы, ну, нібыта там захоўваем грошы ў дзяржаўным сектары, але выяўляецца, што такі ж самы прадукт, хай сабе там якасней, неякасней, не абмяркоўваем, такі ж самы па ўсім параметрам прыватнік мог паставіць танней у некалькі разоў. Гэта значыцца эканомія для бюджэта, а гэта значыцца, што гэта такая поле дзейнасці для нават пачынаючы ад дзяржкантроля і заканчиваючы КДБ. І што, вот яны не баяцца, бо ведаюць жа ўсе, перад усімі пастаўлена мэта эканоміць, а вы не эканоміце. Нет, первая сверхцель стоит не экономить. Первая сверхцель стоит сохранить вот этот громадный госсектор. Вот эта первая цель, она не заявляется, но ее все абсолютно понимают. Эта цель самая первая, самая важная, которая стоит. Даже когда комитет госконтроля идет после закупок с проверками, первое, на что они смотрят, они это вам официально никогда не скажут, где закупалось. Если, не дай бог, в тендере участвовало госпредприятие, и у него было предложение достаточно сравнимое, но чуть хуже, чем участника, будут беды у такого госзакупщика, который купил участника, а не у госпредприятия. Нават калі невыгодное было у дзяржпрадпрыемства. Даже в таком случае. Единственный способ отбиться от проверок в данном случае — это иметь гарантированное, вот огромное преимущество, то есть чтобы цена была, там разница не в несколько процентов, а чуть ли не в 2 раза, да, то есть чтобы вот иметь, что называется, козырь в рукаве, или чуть ли не джокер, сказать, вот. Але ёсць і іншыя сітуацыі. Напрыклад, ну, не пакідае мяне медычная сфера, вось такі прыклад. Набываюць дзе-небудзь за мяжой падтрыманы аўтамабіль хуткай дапамогі. І бачаць медычныя чыноўнікі, што вот можна набыць танней, але там аўто 10гадовай даўніны. І даражэй, але, ну, не ведаю, аўто 3гадовай даўніны. І ўсім зразумела, што аўтамабіль 3гадовай даўніны, ну, это лепш для вот сістэмы здраваахранення, для дактароў, якія будуць на ім працаваць. Але ён каштуе даражэй, ну, адсоткаў на 10. І вот што рабіць у гэтай сітуацыі нашым чыноўнікам? Рызыкаваць і набываць той аўтамабіль, які даражэй, ці паводле літары гэтага закона сэканоміць бюджэтныя сродкі і набыць аўтамабіль таннейшы, але горшы там, ну, вось па якасці, з якім там напакутаюцца дактары, якія будуць з ім працаваць. И вот это очень интересный вопрос. По сути, решение данного вопроса остается на совести чиновника, да? То есть он вот волюнтаристски принимает решение, так поступить или иначе. А более развитые с точки зрения законодательства страны, они, как правило, применяют такой параметр, как не только цена покупки, но и цена эксплуатации. Например, когда закупается автомобиль, вот возьмем пример для скорой помощи, берется не просто цена автомобиля, а еще и цена его эксплуатации за 10 лет. И, соответственно, сравнивается. Вот можно купить 3-летний бэушный автомобиль и эксплуатировать 10 лет за такую стоимость, или купить 10-летний автомобиль и еще 10 лет эксплуатировать его за другую стоимость. Таким образом, оценивается не столько сама покупка, сколько еще и момент эксплуатации. И вот когда применяется такая процедура, все становится на свои места. И вполне себе даже новый автомобиль может оказаться дешевле подержанного, если смотреть с точки зрения 10-летней эксплуатации этого автомобиля. То бок можна тэарэтычна ўвесці нейкія каэфіцыенты, якія ізноў жа тэарэтычна дапамогуць вас апраўдаць, ну не вас, а таго чыноўніка, да, апраўдаць пасля перад дэпартаментам фінансавых расследаванняў і камітэтам дзяржкантроля.
Это можно было бы сделать, если бы белорусское законодательство о госзакупках предусматривало такие возможности. Оно, к сожалению, не предусматривает. Все ж таки не. У нас нет, в мире такое применяется очень широко. Кроме параметра расходы, связанные с эксплуатацией закупаемого продукта или услуги, есть еще параметры, связанные с экологической нагрузкой, например. То есть нагрузка на экологию рассчитывается. У нас есть и у свете. В мире есть, и даже, что интересно, наш Минторг... Я чую свой голос. Цуд нейкий здзейсніўся. То есть наше Министерство торговли, оно планирует, насколько я знаю, насколько я отслеживаю их пресс-релизы, планирует добавить такой параметр в белорусские тоже закупки. Что, кстати, хорошая практика. Таким чынам, наше законодаўства, нягледзячы на тое, што шмат розных падзаконных актаў, указаў прэзідэнта, пастановах і так далей, вот на датычна гэтых вот дзяржзакупак, аукцыёнах и так далее, и оно недосконалое. Да, оно, во-первых, недостаточно хорошо продумано. Я бы сказал, мы находимся в мире на уровне середнячков. Да? Мы не лучшая практика, но и не самая плохая практика в сфере госзакупок. Самая большая проблема нашего законодательства в том, что 90% его вообще не работает. Оно абсолютно теоретическое. Почему? Потому что нам статистика показывает, что из всего массива законодательства практически на 90% применяется закупка из одного источника. Одна глава из всего закона в 90% случаев. А весь закон, он для оставшихся 10% случаев. То есть... А чаму? Гэта вось чыноўнікі, якія займаюцца закупкамі, сябры гэтых тэндерных камісій, яны не разумеюць усіх тонкасцяў того, што вось яны могуць скарыстацца тым, а могуць скарыстацца гэтым, ці таму, што яны ідуць па самым легким для себя шляху? Безусловно, они идут для себя по самому простому пути. Первое, потому что это легче. Второе, потому что деньги нужно по максимуму стараться ставить внутри системы, чтобы после того, как проверка пришла, можно было сказать, так мы закупили у нашего госпредприятия, какие к нам вопросы. Ну и что дорого, да, оно наше. Какие питания до нас? Вот. Да. И третье, в том случае, когда это возможно, попытаться найти себе личную выгоду в этом во всем, да, то есть составить тендер таким образом, чтобы нужный тебе поставщик через него прошел. Неважно, это будет открытый аукцион или это будет закупка из одного источника, чтобы нужный тебе поставщик, который тебе пообещал откат с этой сделки, да, вот чтобы он атрымаў заказ, да. И пасля отгрузил тебе в гараж, да. Под баночку с помидорами, да. Пачечку валют. До речі, коли я не помиляюся, була нават такая статистика, колькі ў год губляе наш бюджет, не бюджет на откатах. Вот есть такая статистика там по неких апошних годах? Статистика Transparency International и их исследования показывают, что для стран с таким уровнем коррупции, как в Беларуси, с таким регулированием сферы госзакупок, как в Беларуси, приблизительно до 20%, от 15 до 20%, теряется денег из-за двух составляющих. Первое, из-за закупки товаров ненужных, либо ненадлежащего качества, проще говоря, плохих, которые моментально ломаются и нужно их закупать заново, и за счет коррупции. Приблизительно 50 на 50. То есть вот если вы берете всю сумму, вот 20% из них где-то от 7 до 10 будет теряться за счет банальной коррупции откатов, еще процентов около 10 будет, там 10 плюс-минус, будет теряться за счет закупки товаров плохого качества, ненадлежащего качества, которые будут быстро ломаться, выходить из строя, нужно будет новые закупать и так далее. Это транспаренция исследования. Коли взять сярэднюю такую вот сумму дзяржзакупак у год у Беларуси, можно вылечить приблизно, кольки вот на откаты идет там? Ну, вот, смотрите, если брать как долю ВВП, например, вот в 2017 году на госзакупки ушло 6,2% от ВВП. Вот возьмите от этого пятую часть, условно, это где-то чуть больше 1% от ВВП мы теряем в связи с коррупцией при госзакупках и в связи с закупкой ненадлежащих товаров. Приблизительно очень навскидку, 0,5 за счет коррупции, 0,5 за счет закупки товаров ненадлежащего качества. Еще здесь нужно ремарку сказать.
сделать так, чтобы это был абсолютный ноль, практически невозможно ни в одной стране. Вот снизить значительно можно. То есть, если сейчас, условно говоря, теряется 1% от ВВП, то сократить в 2 раза это реально. Сделать ноль практически нереально. Даже в Швеции, Финляндии там тоже есть коррупция, и суды выносят в том числе обвинительные вердикты по коррупционным делам. Это тоже нужно понимать. У абсолютных величинах давайте пакуль 1% ад ВУП беларускага гэта, я так разумею, 6 мільярдаў долараў. Ну вот у эквіваленце. Это 3 миллиона... 6 мільярдаў долараў. Не, меньше, там меньше. У нас зараз 60 мільярдаў долараў ВУП, наколькі я памятаю. Вось мы хацелі яго за некалькі гадоў до 100 мільярдаў дацягнуць, таму я запомніў, што 60 мільярдаў. Да, 1% это 600 тысяч. 600 тысяч, все, это 10%, 6 миллиардов, 600 тысяч долларов. Ну, то есть вот, условно говоря, если сейчас, навскидку, опять же, и опять же из расчетов Transparency может теряться где-то 600 тысяч, то эту цифру можно довести до 300 тысяч за счет улучшения системы госзакупок. И вот эти самые 300 тысяч долларов в год, это та самая экономия, которая будет достигнута за счет максимального внедрения аукционной системы, за счет внедрения новых IT-решений для госзакупок, которые подразумевают закупку только в электронном формате, да, и так далее. Я вот в том числе общался с представителями комитета госконтроля одно время, как на старте проекта, и с МВД. Вот у них всегда был вопрос: а вот вы предлагаете все эти IT-решения и говорите о них, а какой эффект будет, да, вот для того, чтобы прийти и предложить этот проект, внедрять IT-решения. Вот какой эффект? Вот эффект приблизительно можно оценить в 200-300 тысяч долларов в год, каждый год, да, не разово, а каждый год, за счет более адекватной системы госзакупок. Ну, одна справа, калі хай са стратамі, але грошы застаюцца ў дзяржсектары, як вы сказалі. Іншая справа, калі мы маем вот той же самы прыклад Мінздрава, першы скандал, што яны закуплялі тэхніку таксама за мяжой, што яны закуплялі зараз вакцыну таксама за мяжой. То есть грошы з бюджэта уходзяць невядома куды. И тут як апраўдацца? Вот здесь очень сложно быть закупщиком, потому что тебе придется объяснять. Но в данном случае, мне кажется, им просто объяснить у нас просто не производится. Ну да, так гэтыя грошы пайшлі б за мяжу, просто раней яны ішлі расійскаму пастаўшчыку, тут расійскі пастаўшчык чамусьці, в данном случае сложно. По объективных причинам. Вот самая сложная ситуация для такого, если представить совестливого госзакупщика, который радеет за здоровье детей, было бы купить белорусскую вакцину, которая вредная или не работает задешево, или купить Sanofi, которая дорогая, но от которой люди не мрут. Вот здесь вот у человека был бы просто моральный выбор жесткий, да? Он бы купил белорусскую вакцину и потом бы ходил, каялся всю жизнь, или не подставился перед органами, или купил то, что действительно людям надо, но потом бы сел за это. Ну, ці ему прынамсі давялося б доўга тлумачыць, чаму ён выбраў дарагую не беларускую вакцину. Давайте коротко таксама. Ці магчыма зрабіць так, вот скажем, з вашай дапамогай распрацаваць нейкі законапраект, як памятаеце у «Собачьем сердце», железны такі вот законопроект, які прыняла Палата прадстаўнікоў і які б зменшыў да мінімума гэтыя вот магчымасці і варианты закупки с одной крыніцы. Безусловно, мы это делаем, и новый закон о госзакупках будет приниматься в ближайшее время. Жалко, что он проходит обсуждение практически без представителей гражданского общества, без исследователей, без экспертов международных, которые в этой теме задействованы. С другой стороны, само Министерство торговли, оно изучает опыт, у них есть отдельный отдел, они ездят по разным странам, изучают опыт, и кое-какие инновации они внедряют. Вот у меня с собой, чтобы вы понимали, вот 3 листа, это только тезисных рекомендаций, что нужно изменить в законодательстве и в самой системе. Это тезисный. По каждому из этих тезисов можно написать 10-страничный текст в виде нормативно-правовых актов, либо в виде каких-то программных документов, для того, чтобы улучшить эту самую систему. Это было написано 2 года назад. Дякую вялікі. Владимир Кавалкин, Павел Свердлов, у студии працаваў Зміцер Лукашук. Мы абмяркоўвалі тему аукционов и тендерных закупок. Слухайте Еврорадио. Зараз у нас в эфире Сергей Чалы. Поговорим про экономику и новые призначения.
Маеш спадарожнікавую талерку, у нас для цябе добрая навіна. Ты можаш слухаць Еўрарадыё 24 гадзіны на суткі. Лаві нас на спадарожніку Астра 4А. Координаты 4,8 градусов на ўсход, частота 12380 МГц, горизонтальная поляризация, хуткасць плыні 27,5 мегасімвалаў за секунду. Будь на хвалі незалежнай інфармацыі і альтэрнатыўнай музыкі.